Аляксандр Дзюма. Тры мушкецёры. Частка першая. Раздзел 24. Павільён. О 9 гадзіне Д'Артаньян ужо быў у стайнях гвардыі. Ён застаў планшэ гатовым. Прыбыў 4 конь. Планшэ быў узброены мушкетонам і пісталетам. Д'Артаньян меў шпагу і паклаў 2 пісталеты за пояс. Пасля гэтага абодва ціха селі ў сёдлы і выехалі. Было ўжо зусім цёмна, і ніхто не заўважыў іх ад'езду. Планшэ ехаў ззаду свайго гаспадара, трымаючыся на адлегласці 10 крокаў. Д'Артаньян праехаў па набярэжнай, выехаў праз браму Канферэнц і паехаў па дарозе, якая вяла ў Сен-Клу, дарозе, нашмат прыгажэйшай тады, чым цяпер. Пакуль яны былі ў межах горада, планшэ захоўваў тую паважную дыстанцыю, якую сам сабе ўстанавіў. Але як толькі дарога стала больш ціхай і цёмнай, ён патроху наблізіўся, і калі яны ўехалі ў булонскі лес, апынуўся, зусім натуральна, побач з гаспадаром. І сапраўды, не варта хаваць, што калыханне высокіх дрэў і адбітак месяца ў цёмных зарасцях выклікалі ў яго вялікую занепакоенасць. Д'Артаньян не мог не заўважыць, што ў галаве яго слугі адбываецца нешта больш сур'ёзнае, чым звычайна, і сказаў: «Ну што, спадар Планшэ, што з намі цяпер здарылася? Ці не здаецца вам, пане, што лясы падобныя да касцёлаў?» «Як гэта, Планшэ?» «Таму што ні ў тых, ні ў другіх не адважваешся гаварыць уголас». «А чаму ты не адважваешся гаварыць уголас, Планшэ? Хіба ты баішся?» «Баюся, каб не чулі?» «Так, пане». «Баяцца, што пачуюць? Але ж у нашай размове няма нічога непрыстойнага, дарагі Планшэ, і ніхто не знойдзе ў ёй заганы». «Ах, пане!» — адказаў Планшэ, вяртаючыся да сваёй упартай думкі. «Той спадар Банасье мае нешта злоснае ў брывях і нешта непрыемнае ў вуснах». «Д'ябал! З чаго гэта ты ўспомніў Банасье?» «Пане, мы думаем не пра тое, пра што хочам, а пра тое, пра што можам». «Бо ты баязлівец, Планшэ». «Пане, не трэба блытаць асцярожнасць з баязлівасцю. Асцярожнасць — гэта разважлівасць». «І ты, значыць, вельмі разважлівы, так, Планшэ?» «Пане, ці не блішчыць гэта там ствол мушкета? Хіба нам не лепш схіліць галавы?» «Сапраўды», — прабурчаў Д'Артаньян, якому ўспомнілася парада спадара дэ Трэвіля. «Гэты звярок урэшце мяне самога напалохае». І ён падшпорыў каня, перайшоўшы на рысь. Планшэ паўтараў кожны рух гаспадара, як цень, і хутка апынуўся побач. «Мы што, будзем у такім тэмпе ўсю ноч?» — спытаў Планшэ. «Не, ты ўжо на месцы». «Як, пане? А вы?» «А я паеду яшчэ крыху далей». «І пан пакідае мяне аднаго?» «Ты баішся, Планшэ?» «Не, я толькі хачу нагадаць, пане, што ноч будзе вельмі халоднай, што ад холаду бывае рэўматызм, а лакей з рэўматызмам — кепскі слуга, асабліва для такога актыўнага гаспадара, як пан». «Што ж, калі табе холадна, Планшэ, можаш зайсці ў адну з тых карчом, што бачны там, і чакай мяне каля дзвярэй о 6 раніцы. Пане, я з павагай з'еў і выпіў на тыя грошы, якія вы далі мне раніцай, таму ў мяне не засталося ніводнага су. Вось табе палова пістоля. Да заўтра». Д'Артаньян саскочыў з каня, падаў повад Планшэ і хутка пайшоў, ахінуўшыся плашчом. «Божа мілы, як холадна!» — закрычаў Планшэ, як толькі страціў з вачэй гаспадара. І, каб як найхутчэй сагрэцца, накіраваўся проста да дома, што выглядаў як прыдарожная карчма, пастукаўшы ў дзверы. Тым часам Д'Артаньян, звярнуўшы на бакавую сцежку, працягваў шлях і даехаў да Сен-Клу. Але замест таго,
Каб ехаць па галоўнай вуліцы, ён аб'ехаў замак, трапіў на аддаленую алею і хутка апынуўся перад тым самым павільёнам. Той стаяў у вельмі ціхім месцы. Высокі мур, каля вугла якога ён знаходзіўся, ішоў уздоўж алеі, а з другога боку быў маленькі садок пры беднай хатцы, схаваны ад мінакоў жывой агароджай. Ён прыйшоў у прызначанае месца і, не маючы ніякага сігналу, якім мог бы абвясціць пра свой прыход, стаў чакаць. Не чуваць было ніводнага звуку. Можна было падумаць, што ён у сотнях міль ад сталіцы. Д'Артаньян абапёрся на агароджу, зірнуў за яе. Па-за ёй сад, хатка і далей цёмны туман, што ахутваў тую бясконцасць, дзе спаў Парыж. Велізарную прастору, адкуль зрэдку ззялі некалькі агеньчыкаў, нібы змрочныя зоркі таго пякельнага свету. Але для Д'Артаньяна ўсё вакол здавалася шчаслівым, усе думкі светлымі, а ўсе цені празрыстымі. Падыходзіла прызначаная гадзіна. І сапраўды, праз некалькі хвілін званіца Сен-Клу павольна адбіла 10 удараў сваім гукавітым голасам. Было нешта сумнае ў гэтым медным голасе, што лунаў над ноччу, але кожны яго удар гарманічна адгукаўся ў сэрцы юнака. Яго позірк быў скіраваны на маленькі павільён у вугле мура. Усе вокны яго былі зачыненыя аканіцамі, акрамя аднаго, на другім паверсе. З гэтага акна струменілася мяккае святло, якое нібы рабіла срэбным лісце 2-3 ліпаў, што стаялі групай каля парка. Не было сумневу, што за гэтым акенцам, адкуль ішло такое прыязнае ззянне, яго чакала мілая спадарыня Бонасье. Заглыблены ў гэтую салодкую думку, Д'Артаньян чакаў паўгадзіны без найменшай нецярплівасці, зіркаючы на гэта прыўкраснае жыллё, дзе праз шкло бачыў частку столі з пазалочанай ляпнінай, якая сведчыла пра раскошу ўсяго пакоя. Званіца Сен-Клу адбіла палову на 11. На гэты раз, сам не ведаючы чаму, Д'Артаньян адчуў, як па яго жылах прабег холад. Магчыма, сапраўдны холад пачаў прабіраць яго, і ён прыняў фізічнае адчуванне за маральнае. Тады яго ахапіла думка, што ён памыліўся і што сустрэча прызначана на 11. Ён падышоў да акна, стаў так, каб прамень святла падаў на ліст, выняў яго з кішэні і зноў прачытаў. Але не, сустрэча была прызначана на 10. Ён вярнуўся на месца і пачаў адчуваць непакой ад гэтай цішыні і адзіноты. Прабіла 11. Цяпер Д'Артаньян сапраўды спалохаўся, што са спадарыняй Бонасье нешта здарылася. Ён тройчы пляснуў у далоні. Звычайны сігнал закаханых. Але яму ніхто не адказаў, нават рэха. Тады ён, не без раздражнення, падумаў, што, можа, маладая жанчына заснула, чакаючы яго. Ён падышоў да мура і паспрабаваў узлезці, але мур нядаўна падрамантавалі, і зачапіцца не было за што. У гэты момант ён успомніў пра дрэвы, на лісці якіх яшчэ адбівалася святло. І, заўважыўшы, што адна галіна схіляецца над дарогай, падумаў, што, ускараскаўшыся на яе, зможа зазірнуць унутр павільёна. Ускараскацца на дрэва было проста. Д'Артаньяну было ўсяго 20 гадоў, і ён яшчэ не забыў школьных звычак. У адно імгненне ён ужо сядзеў на галіне, і яго востры позірк пранікаў праз празрыстае шкло ўнутр павільёна. Гэта было дзіўнае відовішча, і такое, што прымусіла Д'Артаньяна здрыгануцца ад пят да самага кораня валасоў. Убачыць, што гэтае мяккае святло, гэтая спакойная лампа асвятляла сцэну страшэннага разладу. Адно з вокнаў было выбіта, дзверы пакоя выбітыя і разламаныя. Стол,
на якім яшчэ нядаўна была раскошная вячэра, ляжаў перавернуты. Каравкі пабітыя, садавіна раздавілася і рассыпалася па падлозе. Усё ў пакоі сведчыла пра жорсткую, адчайную барацьбу. Д'Артаньяну нават падалося, што сярод гэтага хаосу ён пазнае абрыўкі адзення і крывавыя плямы на абрусе і фіранках. Ён хуценька злез на зямлю, з сэрцам, якое шалёна білася. Хацеў паглядзець, ці не знойдзе яшчэ якія сляды гвалту. Мяккае святло ўсё яшчэ гарэла ў цішыні ночы. І тут Д'Артаньян заўважыў тое, чаго раней не прыкмячаў, бо нічога не падштурхоўвала яго да такога даследавання. Зямля вакол павільёна была ўтаптаная, пакрытая слядамі людзей і конскіх капытаў. Акрамя таго, колы карэты, якая, відаць, прыбыла з Парыжа, пакінулі глыбокія сляды ў мяккай зямлі, што не ішлі далей павільёна, а паварочвалі назад, у бок Парыжа. Нарэшце Д'Артаньян, працягваючы пошукі, знайшоў каля мура жаночую парваную пальчатку. Тая частка, што не была забруджаная, мела бездакорны пах. Гэта была адна з тых духмяных пальчатак, якія закаханыя любяць выхопліваць з прыгожых рук. Працягваючы даследаванне, Д'Артаньян адчуваў, як па яго ілбе буйнымі кроплямі коціцца халодны пот. Сэрца сціскалася ад жудаснай трывогі, дыханне рабілася перарывістым. І ўсё ж ён казаў сабе, каб супакоіцца, што гэты павільён, магчыма, не мае ніякай сувязі са спадарыняй Банасье, што маладая жанчына прызначыла яму сустрэчу перад павільёнам, а не ўнутры яго, што яе маглі затрымаць у Парыжы абавязкі ці, можа, рэўнасць мужа. Але ўсе гэтыя развагі разбіваліся, знішчаліся, рассыпаліся перад тым унутраным адчуваннем болю, якое ў пэўныя моманты авалодвае намі цалкам і, нібы крыкам, абвяшчае: над намі навісла вялікае няшчасце. Д'Артаньян зусім страціў спакой. Ён пабег па гасцінцы, па той самай дарозе, якой прыехаў, і, дабраўшыся да парома, пачаў распытваць паромшчыка. Каля 7 вечара, сказаў той, ён перавозіў праз раку маладую жанчыну у чорным плашчы, якая, здавалася, вельмі баялася быць пазнанай. Але менавіта праз сваю асцярожнасць яна прыцягнула яго ўвагу, і ён заўважыў, што яна маладая і прыгожая. І тады, як і цяпер, шмат прыгожых маладых жанчын прыязджала ў Сен-Клу, і ўсе яны мелі прычыны не быць заўважанымі. Аднак Д'Артаньян ні на імгненне не засумняваўся, што гэта была спадарыня Банасье. Ён скарыстаўся лампай, якая гарэла ў хаціне паромшчыка, каб яшчэ раз прачытаць запіску спадарыні Банасье і ўпэўніцца, што не памыліўся. Сустрэча прызначана ў Сен-Клу, на розе дома пана d'Эстрэ, а не ў іншым месцы. Усё разам сведчыла Д'Артаньяну, што яго прадчуванні не падманулі, і здарылася вялікая бяда. Ён зноў пабег да павільёна. Яму здавалася, што падчас яго адсутнасці там магло нешта здарыцца, і што яго там чакаюць новыя звесткі. Але алея была ўсё тая ж пустая, і тое самае мяккае святло гарэла ў акне. Тады Д'Артаньян падумаў пра тую ціхую і цёмную хатку побач. Яна, без сумневу, усё бачыла і магла расказаць. Брама была зачыненая, але ён пераскочыў праз агароджу і, нягледзячы на брэх прывязанага сабакі, падышоў да дзвярэй. На першы яго стук ніхто не адказаў. Мёртвая цішыня панавала ў хатцы, як і ў павільёне. Але, не маючы іншага выйсця, ён пастукаў яшчэ раз. Здавалася, ён пачуў унутры лёгкі шум. Сарамлівы, нібы гэты шум сам баяўся быць пачутым. Тады Д'Артаньян перастаў стукаць і загаварыў голасам, поўным трывогі, просьбы, пагроз і малітвы.
Так, што нават самы баязлівы чалавек адчуў бы сябе ў бяспецы. Нарэшце старая аб'едзеная аканіца адчынілася, ці, хутчэй, трохі прыадкрылася, але адразу ж зноў зачынілася, як толькі святло беднай лампы, што гарэла ў куце, асвяціла рамень і рукаяткі пісталетаў д'Артаньяна. Тым не менш, хоць рух быў імгненны, д'Артаньян паспеў заўважыць галаву старога чалавека. «Дзеля Бога!» — усклікнуў ён. «Паслухайце мяне! Я чакаў чалавека, які не прыйшоў. Я знемагаю ад трывогі. Ці не здарылася чаго-небудзь у ваколіцах? Скажыце!» Акно зноў павольна адчынілася, і той самы твар паказаўся зноў, яшчэ бялейшы, чым раней. Д'Артаньян коратка пераказаў сваю гісторыю, не называючы імёнаў. Ён сказаў, што меў сустрэчу з маладой жанчынай перад павільёнам і, не дачакаўшыся яе, узлез на ліпу, адкуль у святле лампы убачыў разбурэнне ў пакоі. Стары слухаў уважліва, толькі зрэдку ківаючы, пацвярджаючы, што ўсё так, як сказаў малады чалавек. Калі д'Артаньян скончыў, стары пакруціў галавой з выглядам, які не прадказваў нічога добрага. «Што вы хочаце сказаць?» — усклікнуў д'Артаньян. «Дзеля Бога, растлумачце!» «Ах, пане!» — сказаў стары, «не пытайцеся нічога. Калі б я адважыўся расказаць, што бачыў, мне б гэта не прынесла нічога добрага». «Значыць, вы нешта бачылі?» — адказаў д'Артаньян. «У такім выпадку, дзеля Бога!» — працягваў ён, кідаючы яму пістоль. «Скажыце, што вы бачылі? І я клянуся вам словам шляхціца, ніводнае ваша слова не выйдзе з маго сэрца». Стары ўбачыў на твары юнака такую шчырасць і такую роспач, што зрабіў яму знак слухаць і ціха сказаў. «Было ледзьве 9 гадзін, калі я пачуў шум на вуліцы. Я здзівіўся, што гэта можа быць, і падышоў да дзвярэй, убачыўшы, што нехта спрабуе іх адчыніць. Я вельмі бедны і не баюся, што мяне абрабуюць, таму выйшаў і сам адчыніў брамку. У некалькіх кроках ад мяне стаялі трое мужчын. У цені карэта з 2 конямі і некалькі сёдлаў. Гэтыя коні, відаць, належалі тым 3, што былі апранутыя як кавалеры. «Ах, паважаныя панове!» — сказаў я. «Чаго вам трэба?» «У цябе, напэўна, ёсць лесвіца», — сказаў той, што выглядаў галоўным. «Так, пане, тая, якой я збіраю садавіну. Пазыч нам яе і вяртайся ў хату. Вось табе IQ за непрыемнасць. Але памятай, калі скажаш хоць слова пра тое, што ўбачыш ці пачуеш, а ты ж будзеш глядзець і слухаць, я ўпэўнены, як бы мы ні пагражалі. Табе канец». Пры гэтых словах ён кінуў мне манету, я падняў яе, а ён узяў лесвіцу. Пасля таго, як яны зачынілі браму, я зрабіў выгляд, што вяртаюся ў хату, але адразу ж выйшаў праз заднія дзверы і, пракраўшыся ўздоўж жывой агароджы, дабраўся да таго кустоўя бузіны, адкуль усё было відаць і чуць. Трое мужчын ціха падзвялі карэту, дасталі з яе маленькага чалавека, нізкага, тоўсценькага, пажылога, апранутага даволі проста ў цёмнае адзенне. Ён вельмі асцярожна ўзлез па лесвіцы, падазрона паглядзеў у акно павільёна, гэтак жа ціха спусціўся і прашаптаў: «Гэта яна!» У той жа момант той, што гаварыў са мной, падышоў да дзвярэй павільёна, адчыніў іх ключом, што трымаў у руцэ, увайшоў і знік. А 2 астатнія, тым часам, узняліся па лесвіцы. Маленькі стары застаўся каля дзвярэй карэты. Фурман заняўся конямі, лакей трымаў сёдлавых. Раптам у павільёне прагучалі моцныя крыкі, і жанчына падбегла да акна, адчыніла яго, нібыта збіралася кінуцца ўніз, але, угледзеўшы 2 іншых мужчын, адхіснулася назад, і яны ўварваліся ў пакой. Пасля гэтага я ўжо нічога не бачыў, але чуў трэск мэблі. Жанчына крычала і клікала на дапамогу.
Аднак яе крыкі хутка прыпыніліся. Двое з мужчын з'явіліся, несучы жанчыну на руках, і панеслі яе да карэты. Следам у карэту сеў і той маленькі стары. Галоўны сярод іх зачыніў акно, праз імгненне выйшаў дзвярыма і пераканаўся, што жанчына ў карэце. Ягоныя двое таварышаў ужо сядзелі на конях. Ён спрытна ўскочыў у сядло. Лакей заняў месца каля фурмана. Карэта імкліва пакаціла ў суправаджэнні 3 вершнікаў, і ўсё скончылася. З той хвіліны я нічога не бачыў і не чуў. Д'Артаньян, цалкам прыгнечаны гэтым страшным аповедам, застаўся нерухомы і нямы, у той час як усе дэманы гневу і рэўнасці вылі ў яго сэрцы. Але, добры пане, працягнуў стары, на якога гэтая маўклівая роспач падзейнічала мацней, чым крыкі і слёзы. Не бярыце так блізка да сэрца, яны ж яе не забілі, ужо ў гэтым некае суцяшэнне. Ці можаце вы здагадацца, сказаў Д'Артаньян, хто быў тым, хто кіраваў гэтай пякельнай вылазкай? Я яго не ведаю. Але ж вы з ім размаўлялі, мусілі яго разглядзець. А, вам патрэбнае апісанне? Дакладна так. Высокі, смуглявы, з чорнымі вусамі, цёмнымі вачыма і выглядам шляхціца. Ён самы! Усклікнуў Д'Артаньян. Зноў ён, заўсёды ён! Відаць, мой д'ябал! А другі? Які? Нізкі. О, ён не быў шляхціцам, ручаюся. Да таго ж без шпагі, а астатнія ставіліся да яго без асаблівай пашаны. Пэўна, лакей, прамармытаў Д'Артаньян. Бедная спадарыня, што яны з табой зрабілі? Вы ж абяцалі трымаць усё ў таямніцы, добры пане, сказаў стары. І я пацвярджаю гэтае абяцанне. Будзьце спакойныя, я чалавек гонару. У шляхетнага чалавека толькі ягонае слова, і я вам яго даў. З цяжкім сэрцам Д'Артаньян зноў накіраваўся да парома. Часам ён спадзяваўся, што гэта не была спадарня Банасье, і што заўтра знойдзе яе ў Луўры. Часам баяўся, што ў яе быў іншы раман, і раўнівы каханак заспеў яе і вывез. Розум разрываўся паміж сумневам, смуткам і адчаем. О, калі б са мной былі мае 3 сяброў, усклікнуў ён. У мяне была б, прынамсі, надзея адшукаць яе. Але хто ведае, што з імі здарылася? Прайшла поўнач. Наступнай справай было адшукаць планшэ. Д'Артаньян заходзіў па чарзе ва ўсе карчмы, дзе гарэла святло, але ні ў адной планшэ не знайшлося. У 6-й карчме ён стаў разважаць, што пошукі даволі сумніўныя. Д'Артаньян прызначыў свайму лакею 6-ю гадзіну раніцы. І, дзе б той ні быў, раней за гэты час не было сэнсу яго шукаць. Акрамя таго, прыйшло на думку, што, застаўшыся паблізу месца, дзе адбылася гэтая сумная падзея, ён, можа, атрымае нейкія звесткі. Таму ў 6-й карчме, як мы і сказалі, Д'Артаньян спыніўся, папрасіў бутэльку найлепшага віна і, уладкаваўшыся ў самым цёмным куце, вырашыў чакаць світання. Але і на гэты раз яго надзеі не спраўдзіліся. Як не напружваў слых, у лаянцы, грубых жартах і сварках паміж рабочымі, слугамі і валацугамі, што складалі гэтую шаноўную кампанію, ён не пачуў нічога, што вывела б яго хоць на якую-небудзь сцежку да той, каго ў яго адабралі. Давялося, выпіўшы бутэльку, і каб забіць час, і каб не выклікаць падазрэнняў, прыняць як мага зручнейшую позу ў сваім куце і заснуць. Добра ці дрэнна, як атрымаецца. Памятайма, Д'Артаньяну было ўсяго 20 гадоў, а ў такім узросце сон мае свае непарушныя правы і настойліва патрабуе іх, нават калі сэрца перапоўнена смуткам. Каля 6 гадзін Д'Артаньян праснуўся з тым непрыемным пачуццём, якое звычайна суправаджае світанак пасля дрэннай ночы. На прывядзенне сябе ў парадак часу яму спатрэбілася няшмат. Ён праверыў,
ці не скарысталіся ягоным сном. Дыяментавае кальцо на пальцы, кашалёк у кішэні, пісталеты за поясам. Усё было на месцы. Ён устаў, заплаціў за віно і выйшаў, спадзеючыся, што цяпер пашанцуе больш у пошуках слугі, чым учора. Першае, што ён убачыў скрозь вільготны шэры туман, быў сумленны планшэ, які, трымаючы абодвух каней пад вузцы, чакаў яго ля дзвярэй маленькай глухой карчомкі, паўз якую д'Артаньян прайшоў учора, нават не падазраючы пра яе існаванне.